Ржын зазывае назад у Беларусь палітычных мігрантаў. Маўляў, все даруем, прыязджайце, дадзім вам гарантыі, дакумент з пячаткай, будзеце нармальна жыць. І вы ведаеце, многія задумаліся. Што чакае так званых беглых пасля вяртання, турэмныя нары ці нарме жыццё, давайте пагутарым пра гэта ў студыі Т-шолан B. Операация о вяртанні беглых замежнага пекла запушаная У камісію, якая абяцае разглядаць кожны канкрэтны выпадак, увайшлі самыя пантаныя прыхільнікі лукашэнкі. І гэта выглядае як дэманстратыўная буфанада. Хоць шальцы гэтай камісіі абяцаюць гуманізмы тлумачаць патэнцыйным вяртанцам, у якім кірунку трэба адказваць падчас эмаверных праверашных гутарак. Вот это было вашее решение. Вы, вы ведь былі абсалютны чалавек непалітычны. да, далекие от политики, почему вы погрузились во все это в 2020 году сами, или вас все-таки кто-то привел туда? Вот эти вот, значит, так сказать, наши беглые хомячки недалекие, они не понимают, что являются инструментом манипулирования. вяртання з нямілага замежжа ў Беларусь маецца механізм. Першы крок пішаш зварот у камісію, прыкладаючы копію пашпарта. Па выніках разгляду камісія высылае зваротны дакумент, дзе паведамляецца, ці мае рэжым прэтэнзій да патэнцыйнага вяртанца. З дакументам нібыта можна будзе бяспечна перасякаць мяжу і спакойна жыць. Генпракурор швед абяцае, што нават калі асоба парушала іх закон, то гэта могуць дараваць. Таксама рэжым абяцае гарантыі. Может быть человек какие-то действия совершал ставил лайки например еще что- то но у нас нет сведений на этот счет мы ему говорим у нас к вам нет претензий пожалуйста приезжайте лукашенко запэўневая что максима свернуться с немилого евросоюза беларрус это апошние шансы выключно акт ихной доброй воли мы никого не собираемся априоры сажать и Но если заслужил эту посадку так он наверное в эту комиссию не пойдет пойдет рассмотрим все будет по закону но главное не ташщить их сюда силы яшчэ одна умова лукашшенки каб у беларус не трапілі так званые эксттремісты і тэрарысты І вось тут маем проблемему нават лайк под гэтай праграмойці несторожны комментарус отсетках трактуется лукашенко от саме як содзейнічання эксттремистка дзейнасці Мирны выход на мирную акцыю экстреміизм. Пасадкі на сталінскі манер у Беларусі працягваюцца ў закладнікі бяруць нават дзяцей. Ну і часы неспакойныя рэжым рыхтуецца да імавернай вайны. Таму патэнцыйным вертанцам трэба разумець, што ім давядзецца даверыць уласнае жыццё рукі тых жа суб’ектаў, якія непасрэдна развязалі ў краіне вакханналію давялі Беларусь да перадваеннага стану. вітаю ў студыі Алекссія Ластоскага, сацылага гісторыка, інстытут палітычная сфера. Разам з намі Дмитрый Шгельскі адзін з палітычных прадстаўнікоў палка Кастуся Каляновска. Сярод нас у студыі, паэт перакладчык Андрей Хаданович. моя сувядоўцакацярын адкашенко Падар Дмій нават вы я ведаю 2017 годзе прыляталі ў Беларусь. Но ну, чаму іншыя зараз не могуць паспрабаваць Людзі якія ну не ўвязаліся ў палітыку па самае вушы Ну па-першае таму што зараз 23 а не 17 по-другое што ў семна годзе режим вельмі хацеў наладзіць стасункі з захадам. Але галоўная праблема з вяртаннем, што законам у беларусе не існуе, фактычна гаранты невед ні ніхто іншы даць не можа адзін і человек які можа даць гэтый гаранты это Але александргорычлі у выпадку чаго і праблема гэтага человека ў тым что усе хто даўно за ім назіраюць его ведаюць цудоўна для іх відавочна что лукашенко хаяйн свайго слова сёння даў завтра забраў і нават калі ён шчыра сёння скажа что я вам чагосьці гарантую гэта не гарантуем асамрэч нічого Усё астатняе, гэта производна с этой камісіі, там які-то -та піяарусскія акцыі, прапагандыскія акцыі. Я маюць палітычны сэнс для рэжыма на сённяшні момант, Ну нічога не гарантуюць. Дзякую вам. Спадар Андрэй, я прашнуўся сёння раніцай і ведаце, які тр у мяне круціўся ў галаве. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахапае свет стары. бы там вібрата не атрымалася ў трэімм слове. Okay. Спадар Андрей, ваш пераклад А за два з паловай гады мур что-то вот пакуль не рухнуў скажыце, ну вы разумееце людзей, якія вось адчуваючы тугу парадзіме, гатовыя тымур перапаўзаць, каб трапіць у Беларусь. Гэта лотерея я ведаю людзей якія ў гэтую латэрэю выйгралі якія з 20 -го, 21 моцна засумавалі по радзіме вернулся іх чуч-кучку пакуль не чапаюць-за зразумелых прычын не агучваю імёнаў але я ведаю людзей якія прайгралі у гэтую латэрэю я ведаю людзей якіх затрымлівалі калі яны краналіся дзвяррной клямкі Да, альбо адразу на мяжы трэба быць моцным рызыкантам, альбо моцна засумаваць, не выносна заумаваць па радзіме, каб згуляць з рэжымам, з карнікамі, з цяперашнім беларускім беззаконнем у гэтую латэрыю падар Акссій а мне да вас пытанне не да як навукоўца і аналітыка а як да простага чалавека Вы задумваліся пра вяртанне дадому калі рэжым зрабел прапанову mm. Ну клячыр сказаць то я думаю пра вяртанню дадому з таго моманту як выехаў за межы Беларусіі і это не звязано з прапановай. А, бо для мяне ўсе ну, ведаюць, што такі чалавек стралётная птушка, які жыве ў самалётах і цяніках, Але заўжды такім ну, сэнсам, які надае ну, нейкі гаризонт маіх думак, маіх разбагаў, это заўжды Беларусь. Так і без Бееларусіі ну, мне жыве вельмі складана і цяжка. І таму заўжды хоцца вярнуцца. Адзінае, што сама той прапанова янаяк не паўплывала мае рашэнні тому што гэта камісія створана зусім з, з іншымі мэтамі чым рэальна вяртаць людзей асабліва такіх як я краіну <клес> Мне падаецца што гэта хутчэй такая працяг гульні о, у такую фіксыю якая была створана уладамі бо яны ўжо десятгоддзямі жывуць у прымроеным свеце дзе паўсюль ворагі дзе куратары вот в різоўваюць нявінных людзей, праводзяць акцыі і потым гэтай нявінныя людзі павінны раскацца і само стварынне той камісіі та па сутнасці працягваць гэтай такой прымроенай логікі. спанейна А вас цягне дадому ў ліду. Ну мяне вельмі цягне, але у ліду, але ў ліду свабодную. паехацьпер я не поеду, Але у ліду цягне дарна даруце каля ласка вы сябра саюзу палякаў то бок вы этнічная полька я правильно разумею так я этнічная полька Дык А в чым праблема вы ж пераехалі ў польльшу вы этніччная полька вы як бы ну там на гістарычна радзімешо вас светулі доцягне там дзе я нарадзілася там моя радзіма там зямля дзе хадзілі мае продкі я лічу там моя радзіма А то бок вы у Польша сябе все-кі адчуваеце. У замежанні дома зусім. Я маю 50 гадоў, пражыўшы столько гадоў там і ну я не магу іначай сябе адчуваць. Я як бы буду ззддрацца той зямлі. Я не магу сябе іначай адчуваць. Можа, молоддежж могла б адчуваць сябе іначай, а там усё маё, там мае дорожкі, там мае сцежкі, там мой дом, там усё маё. падарні Наталі. Нобелевкий лаўат Ась Бляцкі. Ча суда заклікаў улады да дыялогу. І тут вот акурат інфармацыя пра вя... магчымасць так званую магчымасць вяртання. А вось што мы маглі бы сказаць тым людзям, якія можаць сумніюцца зараз, ці думаць вяртацца? І я думаю, што канечне, ледзь зараз бачыць ус всю інфармацыю, кая актыўна круціцца пра гэтую камісію па вяртанні і тое, што ён казаў у сваім апошнім слове падчас суда. Ён кажа пра рэальны дыалог і рэальныя змены, якія пачынаюцца з таго, што рэпрэсіі і парушэннем правоў чалавека павінны быць спынены, палітэзні вызвалены і тады пасля гэтага можна казаць пра нейкае вяртанне. А до да гэтага ніяк. Бо мяне шчыра так прызнацца некаторыя чальцы этой камісіі ўжо намяалилі, зазывалі давай шапаць не будзем. не ехаць? Ну я могуу сказаць про сябе асабіста, Я магу вярнуцца ў Беларусі працягваць сваю працу, дапамагаць людзям фіксаваць парушэнне правў чалавека, займацца гэтым. Але відавочна, што гэта не той кейс, які хацела б бы бачыць камісія, И таких людзей ну, не будзе магчымасцію працаваць быць на волі в беларусі ну калі што да толькі цялежкі ў гіпо картаць тацца трэба але вяртацца на абруссі або хаця б на лефаць Я б дадаў разумеце вот гэта есть праблема якую я бачу шмат гадоў што беларускае грамадства ўвесь час паддзіваецца на тое что вось выберуць но прэзідэнта СШ і он парашае праблему Б беларусі восьось у выйдуць санкцыі будуць і парашае праблемы Лашенко калі нічога не працую мне пачынаюць з перша года тэлефанаваць і казаць лухай Ну ты ж лекар Ну вось ска что ён памрэ я кажу я не бачу нічога ж он памрэ то есть вось ну восьось он памрэ все парашаецца пры гэтым было ў першым і у шостым у десятым і у двацатымсет пачынаюць шукаць его прыкметы того кульга не так сядзець не так там скура его не такая там А, то есть на тое что адбудзецца зараз с палком каляносского ш полкаліновскі прыйдзе все парашае або с вайной вайна скончыцца як трэба і ўсё парашаецца то есть гэта чаканне того что э, праблемы беларусі будуць вырашаны якой-то знешняй сілы або волей рокота там хваробай лукашенко якая э, дасць адказ на сітуацыю пакуль мы не зразумеем что пытанне Б беларусі можа бытьць вырашана только беларусамі і перш за ўсё э, тымі хто знаходзіцца ўнут беларусі а пол калянов харругі что суддоўна замечательно патрэбна неабходна там дыаспорара ўсё астатняя міжнародная супольнасць могуць толькі дапамагчы но за беларусаў гэтае пытанне яны не вырашыць Ну я все-такикрыху больш аптыміст кто пане что я заходжуую з такой тоі рэсурсаў про тое што все-таки скажем ббраны пас два года курс ён конечно правальны так то есть вядзе да Масімальнае скарачэнне рэсурсаў, як у плане палітычным, легітымнасці, так у плане эканамічным і гэта дарогу нікуды, якая ну, павінна скончыцца хутчэй такой дэградацыяй. Мы па многіх параметрах бачым зараз такую рэальную дэградацыю сістэм кіравання ва ўсіх сферах. Тое што я добра ведаю, Там просто все развалваецца і гэта прынцыпе не можа цягнуцца без конца калілі чукаця конечно ёсць варыя там паўночнай кареі там ці кубы дзе-то ўсё так кансервуецца Ну але як бы у сітуацыі дынамікі калі там Беларусь знаходзіцца фактычна зараз упіс-центртры ньюпе-центртры але у цэнтры вайны так <coughs> то гэта значна больш павінчвае ну там дынаміку і магчымасці. Таму я думаю, што шлях толькі адзіны, які вядзе да ну, працэсу паступовых зменаў адзіны што гэта будуць тыя змены, якія нам не спадабаюцца. Таму што ў любом я пос сумняюся, што напрыклад што тымі зменамі будуць кіраваць дэмакратычныя актывісты. Учэй за ўсё это проста э, літа трансфармовіцца, э, Лукашенко сыдзе з перша плану, -першае біялагічна так ён не бессмяротны кашчэй ось і прыйдуць іншыя людзі якія ну перайграюць сітуацыю такі што гэта будзе ну не тая белаусь, якой нам хочацца Ну біялагічна нас лёгка пражыве 10-15 год у яго доступ да до цудоўнай медыцыны ён не палец не п'е не злоўжывае займаецца спортом А, то есть калі казаць пра іялагічна дзесь15-20 год то, то да, да ну гэта для жыцця звычайного чалавека гэта палова жыцця ну, але для мяне это только один фактар але ну не ўсё не ўсё што бываецца белеларусі залежыць ад лукашэнкі То есть вы лічыце што лукашенко здольны аддаць уладу хотьць кому-будзь Ну альбагу прымусіць зрабіцьто ж яго пасадзі тут жа памятнік. Но я зноў жа я прытрымліваюсь думкі пра тое, што ёсць людзі, якія зноў жа дзякуючы Лукашенко зрабілі асаббе ўладу грошай да далей, Алены разумеюць, што напрыклад сітуацыя альбо тыя працэсы, якія адбываюцца зараз, і таккуючэй пазбаўленні іх улады і грошай. То кане, яны зараз атрымаюцца за лукашэнку, але зноў жа я, я лічу, што это не бясконца. Ну Я шмат гадоў займаюсь вывучэннем асобы Алекссана Ггорыча і я ўпэўнены, што пакуль ён жывы, ён уладу не аддасць ні каму. Ні захаду, ні ўсходу, ні сваім, ні чужым, ні камусьцейшы. Для яго ўлада больш каштоўнае за жыццё. Спадар Дмітрай, але выка гаворыце не п'ер. Да сам я бачуў, калі там перамагла тэнісістка на Австралію, наен чарку кульнуў. чарку кульну, Ну ён не узлаўжывае так як шмат якіх чыноўнікаў белсі. Ага. То есть ён робіць гэта ў вельмі такіх нармальных сумедычныя кропкі гледжання мерах. Для кардыаппататычных уласцівасцяў сэрца можа і карысна так Ну я не карды. Я разумею вас Ну кульгаеш чалавек? Наца відаць, що там замена сустава патрэбная ну ідзе на аперацыю Гэта Гэта лёгкая звычайная аперацыю нелажнейшая Это... аппеендыцы Я рабіў я, я ведаю ледзь выкарыкаўся праўдалі як бы перажыць можна. Спадарні ра што павінна здарыцца, каб вы вярнуліся дадому? Ну мусіць зменіцца улады я не думаю што 10 гадоў трэба чакаць мусім рабіць каб это было скарэй Я б гэта ж самае пытанне хаце заддать спааранне алеленя чтобы мусіць старцца Ну толькі змена ўулады больш нічога Як толькі беларусі змяняецца ўлада я адразу еду домой змена улады з каго на каго кого на кого З лукашэнкі на пуціна ці на качанаў тоже разумела что змена лады на дем демократиюю и так как беларусы были по-першее разумеете не лада а беларусы как наша улада якая будзе у белеларусі яна працавала для беларуса а калі буде ну сами ж все разумеете кто должен пройти до улады народ а я считаю что надо ехать залад вы Фу... поможет пусть ездить почему почему я скажу почему Потому что здесь, находясь в Литве, в Польше, где, ну, где еще там кто-то, мы же не можем влиять на, то, что, на те процессы, которые происходят в Беларуси. А то и на них можно влиять только изнутри. Поэтому надо возвращаться. Чтобы опять поднимать народ, чтобы народ опять поднялся. А иначе не может быть вообще никак ничего. А что сидеть ждать? Ждать, пока он помрет, да он может еще сто лет. Пришел. И что дальше? спадар Вта вашу эту промову пропагандысты в каналах па выдстаўляюць слухайте дыктуйте спадарвітальль вернитеся что вам значитится в это в турму перададавать давайте хлеб сушаны что там яшчэ этоючаю на вот калі уявить что у Вот мне паабіцалі я вяртаюся што мене ыштуюць не па старых не па новых не по тым што знойдуць а просто вот ну чтоб не знайшлі ўжо олег а як бы ты будешь на волі але ці змагу я задаюсяе пытанне ці змагу я ў гэтай сітуацыі житьць ну вот як чалавек это мне трэба заткнуць сваю я ну напрыклад маўчать не могу не выказацца як асоба якая з'язжалала некалькі разоў з Б белеларусій вярталася кожны раз.ось у двадцатым годзе я не планаававала заставацца ў Беларусі, але пачалася пандэмія і мой візіт э, доўжыўся шмат месяцаў першае моее пытанне коль перада мной паўстала я у мігранткі са стажам гэта тое куды я пайду працаваць со сваімі замежнымі дыпломамі бо калі ў 2015 годзе Боларус уступі у балянскі працэс яна так і не ратыфікавала сістэму акрэдытацыі замежных дыпломаў сёння шмат які студэнты пераследуюцца атрымліваюць адукацыю за мяжой гэта нашы новыя кадры гэта твары будучай белеларусі якім у сённяшняй Беларусі няма дзе ў сля на працу спадар Александр тут такая сітуацыя даруецца ужо ш шутка могуць увогуле межы закрыть памежныя пераходы будзе ввогуле праблема вернуться нават калі захошаш у камісію будешьш пісаць лухайце можа это апошні шанс а тут вайна можа разгарэться Ну и Х слухайте ця эти фірмы это мільёны давайте вот со мной я ўжо валізу сабраў туды ширрааль гэта вельмі цікавая першая думка мне ўзнікла нават калі не парадзіме шмат у каго з нас ёсць то закрыты незакрыта межы як сказал заронак паланы залетаюць а межы таксама шмат хто перайшоў іх не цераз пераход і таму калі хочется паглядзець на маёнтак родны можна на некалькі дзён туды і назад по той же самай схеме як на парадла сюды трапіў першае другое наконт перспектыву асабліва да таких зорак як Бэлела аксці хтосьці сеяў ген ёсць шанец Стаць Ро-модал такой як пратасеві восккрысенскі, ці хто яшчэ першы хто вернецца, можа стаць з той самай зоркай новай на, на бТ сядзець рядомм с маркавым і абмяркоўваць тое, як хутка ты паспеў перакінуцца на правільны бок. Спад Андрай аперацыя па вяртанню беглых праводзіцца не ўпершыню. Мы ведаем, што ў ССР вярталіся да. топавыя літаратары, мовазнаў цычым mm. гэта скончылася. Так, мушу дадаць некалькі разынак с гісторы беларускай культурыдзінае что гэта рабілася 100 гадоў тому у двацае гады на фоне адносной адліги вы назіраете зараз прыкметы адлігі у советветкім саюзе адбываўсянэп и у белеларуси отбываўсянэ нацыянальный некі рух люди поверили что можно быть сецкім человекомам и беларусам адначасно соова праз некалькі гадоў яны кулямі у патыліцу лёсам у турме лагерами Сибіру расплачваліся за гэтые ілюзіі вось же некалькі лёсаў у 26 годзе прыехаць з міжваенной Польшчы з заходняй белеларусі звільня загітавалі Францішка алехновича паспяховага драматурга які паверло магчымасці беларускага тэатра яго радостно сустрэлі яму у рекордно хуткі час зрабілі беларускае грамадзянство бо ён был грамадзяніном Поча здаецца на каляды а, заходні ён атрымаў грамадзянства а, а 31 на новыйвый год яго уже як савецкага свежаспечанага грамадзяніна арыштавалі і ён правёў семь гадоў на салаках калі у вас есть сумневый вяртацца не вяртаться верыць ці не верыць гэтай уладзе почытайце у каптюрах ГПУ франтиш Ка... алехной Але затое які твор напісаў Твор ён напісаў выдатны больш затое спачатку напісаў а, а потым другую рэдакцыю да сваіх пакутаў на слаўках ён дадаў гісторыю свайго асляплення. Ён як бы працу над памылкамі зрабіў мяне, развялі як хлопчыка, глядзіце, як мяне ідэолагі падманулі, не дайце сябе спакусіць. Я зараз кажу ад імені тых, хто ў, хто пазбаўлены голасу,то ўжо мёртвы, хто застрэллены, хто, хто ў лагерах. Праз 7 гадоў легендарны у гісторыі абмен двух гістарычных дзечаў. вязня міжваеннай Польшчы, э санацыі культава нашага мовазнаўца і перакладчыка палітыка Ббраніслава тарашкевича яны сустракаюцца нас памежнай станцыі кооласава падымаюць капелюшы ёсць праўда версія про якую я не напісаў бронюсь ты куды ідзеш цябе ж заб'юць гаворыць дасведчаны алехновіч жыццё тарашкевича таксама не было цукрам ён сядзеў который год у турме за, э, за сацыялістычныя мары за, э, за мары пра аб'яднанне Беларусі, але у э, польскай міжваеннай турме не стралялі вязняў. Так не цукар, але у э, 33 вязняў абмялі у 38 одна версія кажа у лістападзе Ракевіа расстрстралялі, Ішая версія, што ён памёр ад невыносных доўгіх катаванняў у узняволення. Ну і трэця, а, разынка, наша агульная спадчына габрэйская культуры і габрэйскія яўрэйскія дзеячы. Зорка віленскіх кавярняў, старшыня міжнароднага яўрэйскага Пен- клубубу, генніальны паэты, празаекк, драматург, мойшы кульбак. У 28 таксама верыць у э, саавецскую Беларусь яе магчымасць А вот ён просто дастаткова паглядзець на фотаздымкі мінула некалькі месяцў а ён як пастарэў на некалькіх гадоў пасля прыезду ў Менск ірэшце лёг ага. э, спаку... таксама спакусілі э, звільні звільни за між... тады была подпольльшаза межжвоенной Польшчы зразумела у советветскую Беларусь у першы ж месяцы ён зразумел что прыехал не туды что тут на яго ціснутьць на яго сапраўды ціснули его прыму яму выкручивали фактыч руки но у пераносным сэнсе прымусілі сапсаовать там свой гениальный роман зельманцы написать поспехи советской улады высмеет сваї свои каларытных яўрэяў якія як бы ідуць насуперак і прайграюць бо Праўда за савецкай улаай гэта выціснулі скульбака а потым знішчылі яго у гічную ночь нашай гісторыі з 29на 30 кастрычніка 37. Ён лежыць у той жа курапатцкай магілі ці ў парку челюскінцаў ці яшчэ дзесьці з беларускімі пісьменнікамі. Тры прыкладыіх вось вер у тагачасныя камісіі і спробы вяртання ў савецкую Беларусь. Я не суцішальныя. І у меня пытанне даспадара алексея як да гісторыка вы можете прыгадаць э, сітуацыі гісторыі калі на славуты землякі вярталіся у сСр і што з імі адбывалася ну так давялося что я по сваім жыццё жыву такім ценю васава ластовска так вот кожны гісторык мне спрабуе дазнацца з'яўляююсь сваяком васау ластовскаму і ён у той тыя часы пачатку двах годдоўбыіўшы ў кооўна дзе узначальваў урад БН у лугнанні разам са сваім сябрам і палечнікам клаудіем дожддушшевскім так які працаваў архітэкекторам ну, і нам наэўнен найбольш вядомый, як вядомы як аўтар эскідзаўбельчывоны белела сцяха і вядома што савецкія агенты выходзілі на вассаластоўскага і пачалі яго ўжо ў тыя часы у Ужо ну, недзека 24, 25 год вельмі тэнсіўна заахвочваць рабіць яму кан конкретэтныя прапановы па вяртанню Беларусь. І трэба разумець, што это не только непалле, это беларусізацыя. То есть это было магчымасць сапраўды нешта зрабіць у твай краіне. І здавалася, што б ёсць ну, рэальныя шансы нешта змяніць, нешта паўплываць, працаваць дзеля сваёй краіны. І гэта было публемя важным матывам і ў тымную ліку, я думаю, і для Ва у Ластоска, Але гісторыяна скончылася ну, зноўжы такім же самым бы сумным ключей, як і для пісьменнікаў і паэтаў. А, паколькі некаторых час сапраўды ластоўскаму далі паппрааваць, як бы ён там быў адказным сакратаром Ін Белкульта означальваў беларускі дзяржаўны музей і шмат зрабіў наты пасадзе. Напрыклад, знайшоў крыж іфразсіні-полласкай. Але ўсё тая ж сама гісторыя, так скончваецца бірусізацыя, пачынаецца паэтычнай рэпрэсіі і фактычна вот, усю ту эліту, якая тэла на чале, потокаў інтэнсіўна змячаюць і першы міждар патрапляюць тыя хто прыехаў за мяжы Таму што яны найлепшыя кандатуры на ролю замежных шпіёнаў то есть тая роля якая вот сапраўды была такой найбольш прывабнай калі ствараліся фальшывыя працесы па савецкімі ўладамі то есть те людидзі якія прыехалі за мяжы яны фактычна все, знішчаныя у хранілі э, сталінскіх рэпрэсій восьось наша лада гэта прынцыпе працяг савецкай улады по сваім каштоўнастям то бок сённяшнія беларускія улады працягваюць ты сталініскія традыцыі і ведаеце спадар аксей калі вы сказали проось гэтыя варыянты с паступовай трансфармацыя что все-таки будуць перамены якія нам не спадабаюцца вот не могуу я для сябе гэта прыняць чыра вам скажу Мне здаецца что у Ну, Лашенко оно ну, зрабіў это фатльныя памылкі ў двацатым годзе. здася на міласць пууціну, а то яго ў іншую авантюру укруціў і не магу я для сябе просто вот прыняць тое што выстаяць яны і там потым і кантралюючы сітуацыю будуць нейкі там ажыццяўляць транзт вот это сатаністы. Слухайце ну от, а все-таки як вам здаецца сённяшні момант вось сёння ці адчувае? Рыынце адчувае Лукашэнка цвёрды грунт пад нагамі. Я думаю, што Лукашенко потрапіў зноў ну, жа у свайго пастку прахі да ўлады. То цалкам пагаджуся, што для яго прызыпова падтрымлілася ўлады. і я ведаю, што рэальна былі перамовы і спробы зрабіць транзіт у двадцатым годзе сярод вярхоў але потым зразумелі што нуніяк не атрымліваецца што ну не хоча Александргорович на гэта ісці не было прыдумана нейка сценару і все вот так бы пайшло по па, вядомому нам колу падзей але зноў жа мы бачым ту же самую пастку так што улада павінна час ад часу обнаўляцца у чым прынцып дэмакратыі чаму так бы адбыва выбары і без выкарыстоўваюць прынцып да змены улады абавязковай. Таму што калі ўлада застойваецца ў руках ад одного чалавека, то губляецца пачуццё рэальнасці. губляецца ну нейкая свежасць у главе і здольнасць нейкім ну, чынам адаптавацца да сітуацыі бачым, што сапраўды вось Лукашэнку вельмі часто замежныя аналітыкі і палітыкі хвалілі якога яркі прыклад палітычнай жывёлы, які карыстаюцца сваімі інстынктамі і вельмі добра выжывае. І мы бачым, што вось это застарэў як бы, хвалили, як такого, жывёлы, да? есть, бачым, што дваты ну, да? год паказаў, што такая наваздць адаптацыя яна ну, не з'яўляецца бясконцы. І там я ось, і кажу пра тое што такую пра паступовую дэградацыю дзяржаўна механізмаю і ад нас галоўная ну, прычына этое а нязменнасць улады, якая мае такія пытайныя наступствы. і там я бачу, што такой белеларусіі не можа быць бясконцаў. Спадар Дмітрай Я бачу, што вы так скептычна адрэагавалі, што можа быць бясконца. Ну, што значыць бясконца. У гістарычным сэнсе канене, гэта так тое, што сказал э, другі ўдзельнік передач. У гістарычным, ну, гістарычны час і час жыцця чалавека гэта розныя такія планы Длі, ну що для гісторыі 20-30 год нічога. А што для чалавека- 2030 год это вельмі вялікія працягласы амаль усё жыццё. Па гэта ну рассія, яна не будзе абсалютна не прайграе гэтую вайну а, калі не будзе волі перш за ўсё палітычныя захада вырашыць праблему і расійскую беларускую калі не будзе жаданне зрабіць Европу свабодныя дыктатур нуця б тую європу якая уключае Беларусь да мяжы тоссия заўсёды зможа знайсціва два з палоы мільярда і кінуць на ўтрыманне режима Гэта не робіць яго бесконцам, Але гэта можа празацягваць час яшчэ вельмі доўга. І разумееце, мы опять пачынаем весце абмеркаванне іх пра тое, што я казаў. Вот нехта недзе звонку парашае нашы праблемы, вырашыць іх. Або там біялагічны, або там гістарычны, нет, пакуль не будзе волі беларускаго народа пакуль не будзе волі беларускаго народа того хто знаходзіцца за міжой перш за ўсё внутри беларусі заміжжуой хто актыўна змагаецца вести гэтые змагані гэтая праблема ніяк не вырашацца хотя б не ў гістарычным сэнсе ну такі працягласці час якое мае значениене для жыцця адна узятага чалавек для тех хто сидитць здесь для і <coughs> вы весьь час скажетце вот вяртацца не вертаться ехать не ехаць а я б сказал по-іншаму вяртаться и ехать только ехать у пол каляного добраахходников в Украіну і рабіць так каб нуцца туды но ну, на абрамсах а хаця б или хаця б на леопардах или хаця б на тых 150 джипах, якія нам абяцалі І калі можа настаць момант? гэты момант воз гэтага вяртання гэтыэты момант можа настаць тады калі рассі як заўсёды наставаў для беларусі шанец 18 год 91 год тады калі імперыя паслабеенная. У выніку таго як скончыцца вайна на якіх умовах яна скончыцца калі імперыя турма народу, якая не толькі ў бальшавіцкі час раддзянскі час ну і да гэтага заўсёды знішчала Беларусь будзе паслаблены у нас з'явіцца гэты шанецось у У Україна атрымлівае браніэхніку танкі атрымлівае аввіацыю прорыввае фронт расейцы бегуць калі ты момант у вайне это кропка можа наступіць калі так будзе e, прагноз я магу его рабіць на аснове тэндэнцыі якую бачу Я бачу что на пачатку вайсковых дзеянняў давалі фактычна зброю для партызанской барацьбы я бачу якія артыкулы друкаваліся у асноўных таких паліталагічных журналах злучаных штатаў і професійных армейскіх журналах там казалі про тое мы будзем рыхтаваць резэсстан нават калі трэба рабіць базы на тэрыторыі польльши яны там будуць якімі-то партызанскімі дзеяваннямі заходзіць на тэр торы там Львовскага рэгіёна акупаванова расійскай амі. А, то зараз мы бачым што даюць зусім іншую зброю і мы бачым дынаміку якую ёсць значит ісходзіцца ходзячы з гэтага я спадзяюся як бы і маю для гэтага лагічныя асновы што калісьці гэта дадуць гэта першае другое мы бачым якія страты несе расійская армія трэця чым больш трупаў макалё будзе вяртацца на радзіму тым больш ты іх сваякі іх сем'ііх сябры пачнут ты чеаць патэліцу не толькі радавацца белай ладзе. Мы бачым, што адбываюцца ў нацыянальных рэгіёнах Райскай федэрацыі і як там узнікаюць рухі, а, за тое, што маква жыруе, а бураты загибаюць гиббаюсь на гэтай войне э, што ж происходитзіць у туве у на Кавказе і гэта таксама гістарычныя і такія реалістычныя тэндэнцыі гэта не значит там абавязкова адбуецца рэвалюцыя конечно я б хацеў каб гэтая імперыя зла распалася каб бы сі больше не існавала каб там усе народы якія знаходзяцца ў стадзе у Рас... складзе расійскай імперы атрымалі сва свободу Нхай там застаецца гэта Маковія якую пожадана абнець рвом с кракаділамі морозаустойлівымі, І гэта быў бы ідэальны, но гэта фантастычны сцэнар, на жаль, Мне падаецца больш рэалістычны іншы. Ось, а а ка, пытанне калі праз месяц, праз два, праздзе праз год не думаю. Думаю, што гэты год будзе цяжкі, вельмі цяжкі і для ўкраіны, і для беларусаў. А далей будзем бы пабачыць. Тым не менш я у меня зараз а, аптымізма у адноссіні да а, судьбы Лукашенко яго рэжыму больш, чым было ў ніні два. Всё сам будзе нормальноальна э ўсё сын будзе нармальна і не надо нам неякай гагі будзе шплоўскі працэс шкскі шклоскі пикантно Ну ладно мінскі спадарнялі на на вашу думку что чакае Беларусь і як будуць разгортвацца падзеі у нашай краіне пакуль мы будзем паміж сабой рухацца лаецца нічога не будзе трэба каб беларусы не якія падтрымліваюць рэжым разумелі што я не фашыстка што я такі же чалавек як яна не разумееце і вось гэта трэба зрабіць беларусам сёння каб аб'ядналіся ўсе і каб усе разумелі што Роіяя нам не сябр с спадрані рэна а у вас атрымаецца праехаць у люду цягам некалькі гадоў це можа некалькі месяцаў что думаце зна я чалавек веруючы і скажу вам так что за свае гады, Зразумела такуюжеч. Як ты робіш з власнай волі низкаыстных які з таких целей, то ўсё атрымаецца. І я веру у тое, что мы ўсё зменім, Ну так кіруе памбук, што мы, Об'яднаемся, што не будзем мы сварыцца, бо каждый з нас мае свае там і вады і залеты, але мы мусім разам і маем цельль і мусімы і да этой целилі і мець эту матывацыю, каб да яе дайсці. Я думаю, што гэта скончыцца скорора. Я хачу гэта верыць, Ну бо не, не ест там такая маладая і я мушу, приехать до себе дадому спадаррына наюные люди слухайте думают что Иисус нас пахине не не паки спа подар александр вы айтишник ну ли адзінки алгориттмы может быть там бы больше за нас ведаеце хотелось бы верыць что ведаце менавіта дзякуючы технологлогіям дзякуючы тому что грамадства становится все больше больше адукаваныным А, гэта ўсё паскоры час падзення гэтага рэжыму. А, мы разумеем, што з кожным годам усе сучасныя медыа, усе каналы камунікацыі, яны дасягаюць ўсё большых і большых лебін у Бееларусі у тым ліку. І правільна казалі перада мной, трэба размаўляць беларусамі. Т трэбаба дзяліцца тымі самымі спасылкамі, тымі каналамі інфармацыі, якімі ёсць зараз у нас, унутрь беларусій і чым больш гэта інфармацыя будзе туды трапляць тым хутчэй і знутры і звонку будзе аднолькавае разуменне таго што сітуацыя мусі змяніцца і канешне там гэта пытанне часу калі яна зменіцца але наша вера у гэтую перамогу яна з намі і я думаю ніхто тут не сумняецца тое што мы вернемся ў вольную Б белларусь і нам не давядзецца прымаць такія прапановы як нам зараз робіць гэтая держава Тут разумеце, што безумоўна, застаецца па фактар таго, што а, ёсць такое акно магчымацей кі радиыкальныя змены адбываецца звычайна калі чыняецца такое окно магчымасці окно магчымасці ачынілася наприклад у 91 годзе тому что все равно что там не пісаў там навучикк про дасягненение депутатов незалежнасці ну БНф на той момант было такой слабою сію каб вытягну цалкам незалежнасць краіны але развалюўся союзаюз і сапраўды это дало магчымасць нешта змяніць а Зараз мы па зноў попалі ў такі момант э, што ну нават у двацатым годзе не беларусы вырашалі, чым все закончыцца так. Таму што калі б там нават адбыўся нейкі закопнікі будынкаў, то Россия ва войскі і дапамагла Плуашенко. Я думаю, што там у серона шансаў у перамагчы не было. Але, гэтамарта змяніла і зараз мы знаходзімся з сітуацыі што змены Беларусі, канешна, на змены Беларусі конечно непасрэдна завязаныя на тое што адбываецца ў рэгіёне і першую чаргу на вынік расійско-украінскай войныны Як там будуць разбівацца падзеі і пакуль што я бачу што ну вайна зацягваецца і гэта конечно дазваляе зноўжы Лашэнку некаторы час, -ранейшаму так неяк шукаць а, хады, як бы э, ліслиць і выжываць. Але ну я не бачу іншых варыянтаў, чым э, фактычна таго, штокраіна э, пераможа і што гэта пабедна будзе весці да палітычных зменаў Беларусі. Але ну я не думаю, што это справа года. Дакладна не справана наступна года і таму нам усім прынцыпе давядзецца перажыць цяжкія часыка год, але а, нам не трэба складваць руки а прасаваць на тое ж тому што мы не не просто апынуліся у, у міграцыі Эміграцыя гэта насамрэч дае ну не шансы тому чтото дазваляе выкарыстоўваць іншыя магчымасці якіх няма зараз у Беларусьі. І мы павінны гэта выкарыстоўваць, выбудовць інстытуцыі. Ну Напрыклад, я займаюся а, навукай. Так Гэта сапраўды мы можемм зараз стварыць ну, новую беларускую навуку, якая інтэграваная міжнародную навуку. І таму бы гэта, гэта не, не толькі зло, але гэта те панцыйныя магчымасці, якія мы можемм потым скарыстаць для таго, каб палепшыць нашу краіну у будучыні. Пагаджаюся з тым, што будуць цяжкія часы яны неабходным мне здаецца беларусам неабходная тому что калі не адбудзецца пераацэнки каштоўнасцяў калі не будзе вывучаны урок то зноў можна гістарычны шанец змарнаваць Таму калі все-таки будет эта пераацэнка калі все, все спрыяльным чынам спладзецца і хутка спадар дмітрай чтобы вы параілі людям унутры краіны каб долучыцца до барацьбы ўнутры краіны, каб далучыцца да барацьбы я правю бы заняцца фізічнай падрыхтоўкай. вывучэннем такцікі, заготовкаў сродкі барацьбы,іх там прыкладак коктейлі моллатава, як халодна зброя, пры магчымасці вагніпальнай зброі, разуменнем таго, што без сур'ёзнага ўздзеяння на гэту сістэму яна не зваліцца ёсць магчымасць далучыцца да добраахвотнікаў якія знаходзяцца ў краіне калі няма магчымасці дапамагаць перш за ўсё палку каліновскага грашыма дапамогай валанцёркай і рэкруцінагам Я бы параю тым хто знаходіцца за межамі гэта Харугві гэта падрыхтоўка гэта пасппалітаерушынне Но самае галоўнае, я упэўнены, што адказнасць за тое, што адбываецца і прыйдзе да таго э, акна магчымацей, пра якой аказаў Аксей грамадства і палітычны клас і эміграцыя і беларускі народ падрыхтаванымі, каб скарыстацца гэтымі магчымацей або не несе палітычная эліта. І гэта не абстрактныя беларусы. Гэта даволі абмежаваны перашень э, прозвішщую. Гэта людзі, якія зараз несуць гэтую адказнасць за стратэгію, то что накажуць народу за то якую до чаго яны рыхтуюць і до чаго яны заклікають канешне можна заклікать до да, того каб ад рызьбам басховіш пасціся консервами і зрабіць трывожны чемоданчик но ну, я там валицу трывожную у вас не такая стоитять спадзяюся не не uh -huh. значит но ну, мне падаецца что з допамогай трывожнай валізы і запаса консерваов выграць барацьбу немагчыма спадзявацца выжыць марна причым А вось выигрываютюць з дапамогай іншых сродкаў То есть не трэба казаць беларусы давайте казаць палітычныя эліты тыя хто зараз успрымаюцца грамадствам как палітычныя эліты і што тое што яны зараз робяць і тое аб чым яны кажуць з'яўляецца іх адказнасцю і гэтую адказнасць грамадства павінна пред'явіць гэтым элітам у тым ліку за тое что яны рабілі казалі або не рабілі і не казалі Але зараз за гэтые ваши словы, и я вам продъявляю отказность правильно господарство конечно сурёзные речи были сказаны я не думаю что весь все люди готовы пойти сейчас коктейли молотова делать или что то еще Но я не все а... ну, я, я думаю те кто готов тут готов их лишний раз в этом убеждать не надо а я хочу еще раз повторить что те которые остались внутри страны они должны больше разговаривать с всеми Между собой. Рассказывать, и, и показывать, что на самом деле мир не такой, каким они себе его представляют. И как, и как надо делать, и что надо делать, и объединяться надо, понимаете? Внутри страны надо объединяться. Потому что я все понимаю: вот эти силы полкалиновского, там телетучие отряды, но без поддержки на всего народа ничего этого не будет. Спасибо. Я аб абсолютноют пагажся з тым што без падтрымкі народа Б белеларусі зменіць сітуацыю немагчыма но тым не менш я яшчэ раз падкрэслю что канешне не ўсе могуць прымаць удзел у такой барацьбе і могуць быць іншыя метады падтрымкі Но калі палітычныя эліты не будуць працягваць казаць грамадству аб тым что судьба бацьпершна знаход ў руках беларусаў, якія знаходзяцца ў Б беларусі а будуць спадзявацца на нешта іншае то і ручэнне не будзе. Тады будзе паўночная карыя Хотчэй за ўсё поважны беларусы вы ведаеце чаго нам не хапіла у двадцатым годзе як нас шмат Ча за адзінночвася ізноў бо наш народ і наша краіна у палоне мы повінны яе вызваліць і вы павінны знайсці той шлях які будзе для вас зручным каб працягнуць нашу агульную барацьбу Не здаемся Беларусь перадусім. драці настане пасля цёмнай ночы сонечны дзень я так чакаю ад вас аптымізизма ну, не я сфармуляваў хіба за ўсю гісторыю нашай культуры най улюбёны беларускі паэт Беларусь твой народ да чакаецца але не кого кепским сэнсе да, далей протяг золотистого ясного дня заейй отказностью сцверджаю что ночь э, заканчивается просто тому что земля крутится просто тому что есть э, законы э, астрономии и рухани небесных тел ночь заканчивается с светтанком и днем э, бесконция стрка задніцы пасярэдзіне Еўропы тырчаць не можа бо ўсё Еўропе гэта стварае вялікі дыскамфорт будзе выдалеенная з гэтай заддніцы Еўропы дауйце калі не зусім парламенской выраз ужыл іншая рэч Давайте усведомамлять что сёння вялікія сілы з аднаго боку ыя на знішчэнне усяго беларускага на наша а, на нашу пануранасць а, на нашу як бы дэпрэсію коли хлюпаючы носом мы э, пройиграем э, дычы сабе э, асюрвозиться покрыўдзіцца агрызацца э, удзельнічаць у срачах а найперш дзелячы беларусаў на катэгорыі мы пройграем мы пройграем пагаджаючыся что что пы, мы делимся на на тых хто застаўся і тых хто э, з'ехаў мы безумоў нас а будем жыць разам і будаваць новую краіну але потым будзе сорамна уззаа покрыўдзіўшыся і покрыўдзіўшы недаваемо сябе дзеліць Ддзе б мы не былі кожны дзень дзейнічаем маючы як бы трымаючы ў поле зроку сва вяртанне у Беларусь у гэтым сэнсе один з папярэдніх Алекс алексей слушна пра стварэнні інстанцыі сказал і слушна калегі сказалі про назапашванне того досведу калі мы уже частка з нас перабывае у Еўропе у краінах еўразвязу у Амерыцы гэтак далей выцягнуць максімум кан контакту максимумсімум досведу які прыдасся у новой белеларусі але найперш разумець что мы адзіна из не дать сябе подзяліць а солнце безумоўна паўстане згодна з законамі астраноміі і весна на стане не задоўжыцца у гэтым выпуску праграмы прогушалі розныя меркаванні шаноўныя гледачы заклікай вас падыходзіць да ацэнкі гэтых выказванняў с холодной галавой спадарня рена когого павінны выпусціць каб вы там верылі і вярнуліся ў беларус. Мне падаецца вы неправильноіль ставяце пытанне некаго патрэбна выпусціць А каго патрэбна пасадзіць і ўсяст краіна ведае прозвішча гэтага чалавека Я поеду дадому тады калі выпусяць сііх паліцытычных вязняў А я падаю вам наступны сігнал Значыцца звальняюцца пра мазарров токк-шоу выпускайце каля ласка калег кацярына Андеева Владдзімир мацкеві. Слав... Каву, так, і гаралоціка там якога мучаюць катуююць жонку і гаралоціка там немат там 40 чалавек готовы вяртацца можа і працу падяруць э, этого эйсманта там замяніць э, перафарматаваць э, бТ там успадарства калі ласка калі вы хочаце значыцца нейкія жэссты прымірэнне давайте я гатовы ісці насустраж у імя белларусь кацярына ты со мной так а Гэта было ток-шоу, ПланБ праз тыдзень будзе новавядоўца гэтай праграмы, Шыр дзякуй вам шаноўныя гледачы.